Я часам думаю, які ж я все-таки шчаслівы чалавек. Ну, не часам шчаслівы, але ў асноўным вязучы. Ёсць такое слово ў беларускай мове? Вязучы. Хіба няма. Няма, так? Вязучы гэта, відаць, той, хто на сабе вязе і цягне. Ага. Так. А як мне тады пра сябе сказаць? А я вось не ведаю, фартовы, шчаслівы. Фартовы. Таму што ладна, што я апынуўся... І што табе шанцуе. Шанцуе, так. Апошнім часам мне вельмі пашанцавала. Ладна, што я апынуўся в прыгожым горадзе. Так? Я апынуўся в горадзе, дзе жыве адна з маіх самых улюбёных пісьменніц. Чыя кніга, ад прачытання чыёй кнігі я да гэтае пары адыходжу і часам перачытваю. Пра кнігу пасля. І часам, сустракаючыся са сваёй улюбёнай пісьменніцай ва всялякіх цікавых месцах Варшавы, мне заўжды крыўдна, што нашую з табою балбатню не чуюць іншыя людзі. Анёлы чуюць, анёлы ўсё чуюць. Ну так, все ж таки я разумею, что высшая похвала для письменника, ваш роман прочитали, так? Так. Але часом хочется, каб его оценили и тут. Вот. Тому я вельмі бы хотел, каб наша посиделка, наша кола за гэтым столом час от часу поширалася бы. Ну. Давай за гэта. Давай. Ну, мы з табой як шырачка з машырачкай. Я таксама вельмі рада, што я цябе бачу тут у Варшаве. Эгоістычна рада, хаця б болей бы цешылася, каб мы з табой знайшлі сабе месца ў Менску. Каб мы маглі, допустим, разам паехаць па ўсіх 117-119 райцэнтрах Беларусі, познаёміцца там са сваімі новымі людзьмі, якіх мы не ведаем, якія паспелі нарадзіцца альбо не паспелі памерці, нам было б класна. Але што зробіш? Чалавек радуецца таму, што ёсць, і з надзеяй пазірае ў будучыню. І я веру, што нашая будучыня якраз будзе ў Беларусі, што мы будзем звязаныя з Беларусю. Так? Я веру ў гэта. Ты ў гэта верыш? Я ў гэта веру. Я много разоў памылялася, але я спадзяюся, што гэтым разам не. Я сваю маці бачыла заўчора, яна так пастарэла, мне абавязкова трэба, каб гэта было хутка. Вот ты меня спытай, вот что мне не зразумела, что я ніякім чынам не сумую по вуліцы Янкі Брыля. Не, я з усім піетэтам ставлюся да Янкі Брыля, але по вуліцы Янкі Брыля, по раёне Михалова, по метро Михалова я не сумую. Я сумую по гэтай сваёй бясконцай дарозе, ад вёскі да вёскі, дзе абавязкова тебе чакае нейкае такое адкрыццё, якое зробіш толькі ты знойдзеш такого чалавека, якога да цябе ніхто не сустракаў, і ён табе раскажыць такое, чаго ён не расказваў нават сваім. Што аж цяжка паверыць, правда? Сёння я азіраюсь назад, і просто это было нейкае шчасце. Я не ведаю, як это абазваць. Это не шчасце, Зміцер, магчыма. Я вытлумачу гэта... Ну, конечно, шчасце таксама ў журналісцкай і пісьменніцкай рабоце вельмі важная, але я бы яшчэ сказала, што гэта беларуская схаванасць. Беларусь выглядае нудна, потому што яна хоча ствараць такое ўражанне. Потому что ніхто не хоча высоўвацца. І гэта не таму, што ён баіцца. Просто у нашай культуры высоўвацца лічыцца непрыгожым. І на жаль, хацел сказаць часам, не часам, на жаль, ёй гэта ўдаецца. І ёй гэта ўдаецца. Але вось калі чалавек пры табе сядзе, расслабіцца і пачне распавядаць, ты бачыш, то гэты комплекс непаўнавартасці, што ты жывеш і з'яўляешся як бы нарадзінцам такой мясцовасці, плоскай, лясной, балоцістай, простай, так, яно некуды знікае, тому што ты разумееш, што пра гэтых людзей мог бы пісаць Джойс, альбо Шекспір, альбо хто заўгодна, а пісалі Купала і Колас. І Купала іх з Коласам яшчэ не ўсё ў іх ускрылі ў гэтых людзях. Там хаваюцца такія глыбіні і біяграфічныя падрабязнасці, і такія шырокія магчымасці. Карацей кажучы, беларусы гэта людзі, якія звонку выглядаюць на кагосьці маленькага, а ўнутры ў іх зеўрае вялікая прастора.
ризисная простора. Именно это тому нашей краине, я думаю, что прекрасное будущее. Все шансы, все, что есть. Апрача замежного панавання. Ось коли замежного панавання не буде, причому панавання бездарної нації, так? Все буде окей. Ти зараз процитувала не Костуся Каліновського, ти зараз процитувала Світлану Тихановську. Так вип'ємо за те, каб чужої улади над нами не було. Ні, я ні в якому разі, ти ж не подумаєш, що я на тебе зараз наїжджаю. Ну ти що, всі ведають мене з вельми могутною русофобією. Навіть українці не могли б мені попракнути, що моя русофобія недостатня. Достатня. І навіть більше за то. Переливається праз край. Ні, я разумею, гэты комплекс не пакрыўдзіць чалавека, абазваўшы яго маскалём. Да мяне неяк прыехаў мой сябра з Москвы, так, які таксама я дазволіў сябе гэтае слово, і ён ускіпел, што гэта? Я кажу, стоп, давай я тебе зараз вот просто навігатор адкрыю і заб'ю слово «маскаль». И поглядим, кольки будет в Беларуси вёсок со словом «москаль». И там, значит, вылетело там пару десятков. Так, москали, москаленки, москаляты и прочее, и прочее. А теперь кажу, ты зразумей, вот уяви картину, то есть там жили люди, яких все навакольные вёски их не любили, и как им было соромно, как зрабіць им болюче, их обозвали москалями, вот там живут москали. Да? Поверю тебе. Да, ну, вядома, не. А теперь зразумей, а чому з'явились такие назвы? Он каже, неужо по факту? Я кажу, конечно, по факту. Это люди з Московії, все, кропка. І все. Альбо свае, якія пайшлі, допустим, служыць у рэкрутчыну на 25 гадоў. І такое было, так? Так, і яны такіх людзей таксама звалі маскалямі. Паўлюк Багрым, памятаеш? Яго такіх людзей таксама звалі маскалямі. Так што такое паселішча мог арганізаваць, допустим, чалавек, які прыйшоў 50 гадоў са службы і на якімсьці хутарку з жонкаю пасяліўся і нарабіў дзяцей. Такое таксама магло быць. Так можна вытлумачыць. Все можна вытлумачыць нормально. І адкуль бы з'явілася ў нас тая русафобія, калі бы гэтая русафобія не мела пад сабой магутнай падставы? Гэта магутная падстава. Цяжка быць справядлівым цяпер. Ты ведаеш, што, але калі гаварыць пра сучаснасць, так, то Афрыка і цяпер вельмі важны кантынент для чалавецтва, так, недаацэнены. І вось трэба ж было так зрабіць, так, што яны паехалі туды і ўзялі адтуль ўсё самае горшае, прывезлі туды самае горшае. Пачынаючы ад ЧВК «Вагнер», якое там, чорт ведае, што робіць у Цэнтральнай Афрыцы, з гэтым будуць разбірацца. І заканчваючы тым, што яны, расейцы, пабраталіся з каралеўствам Эсватіні, король якіх адкрыта крадзе жанчын сабе на жонак і гвалціць іх потым дзесяцігоддзям. 10-ю ён украў, 8-ю, верагодна, таксама украў. І от яны прыязджаюць, да яго ручкаюцца, бучкаюцца і так далей. Яны прыехаў у Зімбабве. У Зімбабве такая страшная гісторыя, там страшнейшая дыктатура. Халера, выбіраць трэба лепшае, а не горшае. Вось, я вот яшчэ што забыў сказаць, так, гаворачы пра Афрыку. Ты ведаеш, колькі чалавек вышло с африканского континента на территорию сегодняшней Саудовской Аравии и после начало так плодиться и... Зеро, не ведаю. У Андрея Мельникова, який сегодня находится за кратами, покуль мы пиво пьем. Андрей Мельников. Андрей Мельников за кратами, так, взяли я не и дотягнулись, да. У него была песня про белорусов, наш народ наш невеличкий, всего 1000 человек. Я думаю, вот же вот Мельников, вот на что ты вот такой вот принижаешь, вот який это все ж таки мудрый был бард, был, есть и будет, мудрый, 1000 человек. С африканского континента вышло 1000 человек на территорию Аравийского полуострова. Так это были все свояки, правда? Шкода, што расейцам ніхто гэтага не сказаў. Хаця яны і сваякоў забіваюць у суседзяў нічога. Я не ведаю, что это такое. Для меня это было, да давай. Таксама не могу зразумець этой мутацыі.
Я табе расказвала, як мы сюды ішлі, што вельмі часта сяджу ў твітары. І сёння мне патрапілася геніяльная гісторыя пра бабульку, якая жыў вёз сын за 60 кіламетраў да Екатеринбурга. Там ёсць фільмік. У гэтай бабулькі старая хатка, але мураваная, і вось там сцяна ад'ехала, ніжняя частка так, а верхняя частка гэтак. І там вялізная шчыліна 10 на паўметра прыкрыта гаўном і анучамі. І зверху кавёр вісіць цёплы. Сур'ёзна, гэта там усё здымаюць, так? І сядзіць гэтая бабулька і разважае так. Это добра, што наш Владимир Владимирович пайшоў на Украіну зло рабіць, таму што інакш бы яны нас тут ганялі бомбамі і нам бы столь на галаву упала. І калі я звярнулася да нашага губернатара, каб ён мне дапамог адрамантаваць хату альбо перасяліў, бо мне столь на галаву упадзе, ён мне сказаў: «Да што вы ж ведаеце, у нас жа ж цяпер вядзецца вайна з Украінай, мы вам нічога не можам даць. Але дзякуй Богу, што нам украінцы бомбаў на галаву не накідалі, і столь мне не падае на галаву. А то, што і столь заўтра упадзе на галаву, і гэта не важна, разумееш? Яна гэтага не заўважае. Господі, толькі бо нам украінцы не прыйшлі. На чорт там каму патрэбнае пад тым Святлоўскам? Якія вашыя ўвогуле патрэбныя выкапні карысныя? Калі Еўропа воленс-ноленс, США воленс-ноленс, а увесь свет воленс-ноленс мусіў адмовіцца ад газу і нафты. Так якія выкапні вам яшчэ? А яна пра гэтага не ведае. Нічога. А я тебе, Алаверды, мой товарищ московский, так, абсолютно здоровый, психично здоровый человек. Я уже просто поделяю. Бабка так само здорова. Нет, я уже не так. Психично здоровый, это уже хвороба. Ой, пробач. Но. А ён записывает, то есть ён прадстаўляе паслугі студыі, да? І да яго прыходзяць і прафесійныя нейкія барды там і непрафесійныя тыя, хто песні піша. І такая жвавая кабетка, гадоў за 70, такая бабулька, так, якая піша песні свае, так? І яна, значит, прыходзіць, там, причем не самыя жахлівыя тэксты, там, ну, нормальная аўтарская песня. Ну, вось. Ён ее, значит, я кажу, я ніколі з імі, я зазарёкся просто размаўляць пра палітыку, пра Путіна, просто ніколі не правакую, сам нічога не пачынаю, каб не то, что не пачаць спрэчак, не расчароўвацца в людях, просто вот все, забыть вот. Ну, а яны же самі пачынаюць. Самі пачынаюць. І яна, ну, здаецца, вменяемая, нормальная. Записала песни, все цудоўна. И пасля я читала пророчество. И, значит, в пророчестве сказано, что в 23-м году Путин, значит, там в Украине победит. Украина вся будет наша. Наша, да что так, ты и, каже, я вставляю свой слабый, значит, писк свой слабый писк вставляю, а вам не кажется, что это может не понравиться местному населению? На что она на меня уже глядит так, як на идиота, и так там же уже не останется местного населения. А ты думаешь, что... Не, погоди. И уже, каже, я так просто по этому креслу, значит, опаузаю. Вот. Ну, от всего этого диалога у меня одна ассоциация, 42-й год, сидит фрау вот с такой вот долгой сигаретой и рассказывает, что... Мы же всех убили. Да, что на землях, яких важно поширить для життєвих потреб Германии, там не повинно застаться ніякого местного насельництва. Батенька, мы же их всех убили. Так, ну это... А где же... Нет. Я не могу это зразуметь, это... И слава Богу, не надо этого нам разуметь. Это дьявольщина. Просто все выходит, что все было даремно. Не даремно. Опять же, снова же, все Высоцкие, Галичи и прочее, вся великая поэзия, она была не даремна, потому что ваш роман прочитали. Там прочитали. А ты для кого вы писали, не прочитали. Не прочитали. І адміна рускай культуры, якой яны так абураюцца, яна наступила менавіта ў іх дома, а не дзе-нибудь яшчэ. Так, абсолютно. Абсолютно с тобой згодна. Вось. Ну это что...
это мы вот зараз говорили про некое сумное, вот хочется хоть что-нибудь, какого-нибудь позитива. Слухай, я коли убачив фото Зенона Станиславовича Позняка со Шигельским, так? А хто там третій був ще, я не познала. А, Усов спадар. Усов был, да? Так? Нет, там был еще четвертый, там еще четвертый был на первой фотке, там еще была намалеванная на стене, намалеванный на стене твар генерала Залужного. Ах, там же Залужный. Он был намалеван на стене. После там уже компания поширилась, так? Там уже был представник. Ну, когда я убачил это, я как советский мальчик, у меня одразу в голове заиграло «И враг наш горд, и мы горды, рука забудь олени». Тем более, что уже на Станиславовича плащик мушкетерский. Так, мушкетерский плащ. Традиция видна. Так, не хапало только крыжа и... Відаєш, на самой справе, я вельми шаную гэты ўчынак і вельмі здзівілася, што Зенон Станиславович не стары, не труслівы, у сваім розуме, и что зиму еще хорошо. Реально обрадовалась гэтаму. Ой, кайф. Потому что тую як бы фаму і славу, якую яму устраиваюць ягоныя прыхільнікі, яна яму вельмі моцна шкодзіць. Я рада, што ён застаўся чалавекам, чалавекам адважным. Потому что тое, што вырабляюць ягоныя прыхільнікі ў сеціве, так, я же так не бачу уже. Слухай, я заколебал. Они так кидались словом пиар. Я поглядел на комментарии. Это пиар. Это... Стоп. Они этим словом пиар кидались як некой какашкой просто слов. Вот задача таксиста тебе довести из пункта А в пункт Б. Задача официанта тебе принести пиво. Как оно было, жадано было холодное, ну хотя бы, а и свежее, ну хотя бы нет. И как никто туда не плюнул. У тебя завышенные все. Добро. Все человеческое еще для людей. А пиар – это одна со складников працы палітык. Жыццёвых функций. Залозы просто павінны выпрацоўваць. Так, просто можно пиар робить в варшавском ресторане, а можно поехать в Бахмут, где тебе может прилететь что-нибудь. И все это может скончиться. Так что пиар разный бывает. Я рада, что з яго знятае галоўнае абвінавачанне, што ён быў баяжлівец і баяўся вярнуцца, каб яго не пасадзілі. Каб сесці ў турму і доўга сядзець. Другим Навальным, вось таким больш. Так. І памерці, як Саакашвілі памірае ў рэанімацыі. Трэба ведаць, з чым маеце дачыненне. Ён вельмі добра зрабіў, што не вярнуўся. Мало. Давай. А то, что его пластик короткий, Зенон Станиславович, это не страшно. Так. Я сама не арбитр элегантности. Але укроціць прыхільнікаў варта, я б сказала так. Каб яны не былі такімі нізкімі ў сваіх абвінавачаннях, каб яны сапраўды не кідаліся какашкамі ў каго попала, не перакрыўлялі людзей за іх перакананне, выгляд, за тое, як яны вымаўляюць словы, касыя яны там ці крывыя, ці калечаныя. От гэтага не варта. Таму што, разумееш, это вельмі важна, каб Пазняк застаўся ў гісторыі тым, кім ён ёсць. То бок чалавекам, якім змагаўся за незалежнасць Беларусі, які разам з паплечнікамі, не менш важнымі, чым ён, выкапаў курапаты, выкапаў нам праўду на вочы. Гэта важна. А вот гэтая світа, якая брэша, гаўкае, падкусвае, она псуе яму рэнамэ. Хаця ён за яе не адказвае. Скажам шчыра. Ну что? Это пиво оператора. Ведаете что? Мы можем еще говорить долго. Мы запрошаем вас на наступные, значит, наши посиделки. Так? Слушай, а как мы назовем нашу программу? У меня есть, знаешь, пропанова? Куфоль и келих. Добра. У меня был куфоль, у тебя да, куфоль и келих. Давай. Я не упоминаю, что у нас увогуле атрымаецца. Мы людзі творчыя і невядома, колькі у нас есть творчага матэрыялу. Да. Але я вельмі рада тебе бачыць, заўсёды рада паговорыць на камеру ці без камеры. Так, пейте, Констанция, это придаст вам силы. Придаст.